Вы будете в камеру глядеть, куди? Чи на Олександру? Беларуская служба радыё Свабода, вітаем вас. Сёння у нас вельмі значны, важны для нас прыемны дзень. Як любы гэтую значную падзею мы хочам, каб вы падзялілі яе разам з намі гэтую радасць. Мы сёння вот просто цяпер уручым самую першую прэмію ў намінацыі Людзі свабоды. Ініцыятыва і ідэя заснавання гэтай прэміі Людзі свабоды належыць дырэктару Беларускай службы радыё Свабода Александру Лукашуку. Мы вырашылі, што ў 2017 годзе распачнем адзначаць людзей, якія пашыраюць межы свабоды для сябе, для Беларусі, для ўсяго свету, і кожны год будзем называць тых людзей, чый унёсак у гэтую справу мы лічым самым значным, самым заўважным, самым прыкметным. Я вам прадставлю кіраўніка Менскага бюро Валентина Петровича Жданко, разам з якім мы гэтую прэмію уручым важнаму для нас чалавеку Александры Чычыкавай. І скажу, што сёлета гэтымі людзьмі для нас сталі тыя, хто ламае стэрэатыпы пра людзей з інваліднасцю. Мы вельмі шмат пісалі пра іх, некаторыя з гісторый пра гэтых людзей мы сабралі разам на нашым сайце Свабода.орг, іх можна паглядзець усіх разам. Скажыце, калі ласка, Валентин Петрович, чаму менавіта гэтых людзей вырашылі адзначыць у гэтым годзе? Ну, ведаеце, магчымыя былі розныя варыянты. Хочацца, канешне, каб гэта быў натхняльны прыклад поспеху, прыклад такі пазітыўны для грамадства. І ўрэшце мы спыніліся на гэтых людзях з абмежаванымі адказнасцямі, з абмежаванымі магчымасцямі, якія насуперак абставінам, насуперак лёсу, перадолелі сябе, узняліся над уласным лёсам, якія могуць служыць натхняльным прыкладам, як можна заставацца свабодным у несвабодным грамадстве. Это прыклад вельмі натхняльны для ўсіх нас, бо далёка не кожны здольны гэта зрабіць, падняцца над вялізнымі жыццёвымі праблемамі. Таму нам здаецца, што гэта якраз тыя людзі, якія вартыя такой узнагароды. Дзякуй. Мы сапраўды вельмі моцна хвалюемся. Для нас гэта першы раз мы ідзем да людзей, чыё жыццё, як напісала адна з нашых калег у Фейсбуку, цікавейшае за нашае. Вот. І першая дзяўчына, самая першая прэмію і гэты дыплом, і гэтыя кветкі, ну і трохі падарункаў ад радыё Свабода атрымае Александра Чычыкава. Мы вот стаім перад будынкам, дзе яна працуе. Гэта кампанія, якая аказвае, наколькі я разумею, сервісныя паслугі. Пакуль мы будзем падымацца да Сашы Чычыкавай, я трошки про яе раскажу. Праходзьце, калі ласка, Валентин Петрович. Мы про Сашу першы раз даведаліся і напісалі про яе, калі яна стала акторкай свабоднага тэатру і як акторка прыняла удзел у спектаклі «Дом нумар 5». Гэта была значная такая вельмі падзея. У акторамі былі людзі з інваліднасцю. Мы пра гэта напісалі, пагаварылі з Сашай, а пасля даведаліся, што ў жыцці Сашы адбываецца сапраўды вельмі крутая падзея. Яна рыхтуецца прыняць удзел у конкурсе Miss Wheelchair World. Гэта конкурс для дзяўчат на вазочках. І Саша, мы насамрэч не вельмі ведаем, куды ісці, нам трэба кабінет 225, гэта напэўна туды. Саша доўга рыхтавалася, адказна. Пра гэта таксама можна паглядзець сюжэт на нашым сайце Свабода.орг. І калі яна паехала ў Варшаву, мы сачылі за тым, што там з ёй адбываецца. Яна шмат пісала пра гэта ў Фейсбуку. І ў выніку Саша перамагла, што нам было таксама вельмі прыемна. Мы цяпер ідзем не проста да уручаць прэмію Людзі свабоды. Мы ідзем да сапраўднай міс свету. Добрый день. Добрый день. Радио Свобода. Очень приятно. Мне вельмі прыемна з вами бачыцца. Я вас так уже шмат бачыў у нас на сайце. Да. И, конечно, мы вельмі натхнёныя вашим прыкладам. Спасибо большое.
У вас такой букет красивый. Ну, мы старались, да, букет выбирали самый. Вот Саша, вы бачите, сапраўдная принцесса. Вот, и мы выбирали уже самый-самый такие принцессочные букетики, только махчимы. Спасибо, я не ожидала, если честно, прям такого. Ой, класс. Мы тут просто обвестим про вручэнне. Да. Александра, вы галоўны наш пераможца і першы уладальнік гэтай прэміі «Людзі свабоды» 2017. Мы задумалі гэтую прэмію як дзеля розных мэтаў, але найперш дзеля таго, каб даць прыклад іншым людзям. Вы разумееце, ваш лёс, ваше жыццё – это прыклад тым, у каго не толькі у каго абмежаваныя магчымасці, але і ты, у каго звычайныя чалавечыя магчымасці, якія часам у сілу жыццёвых абставін просто у каго апускаюцца рукі, хто не ведае, як далей жыць, дзе знаходзіць натхненне для таго і сілы для таго, каб у вельмі неспрыяльных абставінах працягваць жыць і знаходзіць мэту ў жыцці. Вы сваім прыкладам натхняеце вельмі многіх людзей. Нам вельмі прыемна вас бачыць, вы такая мілая, баяльная дзяўчына, у вас такія высакародныя мэты, і вы яшчэ такая маладая, у вас наперадзе так шмат у гэтым жыцці. Мы шчыра удзячныя вам за ваш натхняльны прыклад. Спасибо І вас шчыра вітаем і віншуем з гэтым. Так, это наш диплом. И маленькие подарунки от нашего радио, сувениры от нашего радио. Честно, мне так приятно. И мне очень приятно, что, скажем так, мне дали эту награду. И то, что моя жизнь, мои действия, которые я делаю, они вдохновляют людей и как-то помогают им двигаться дальше. Спасибо большое. Дякую вам. Александра Чижикова атрымала першую прэмію ў намінацыі «Людзі свабоды» 2017. Саша, я ўсё ж таки задам вам пытанне. Мы шмат про каго пісалі, толькі некаторыя гісторыі з тых людзей, якіх мы назвалі «Людзі свабоды» ў 2017 годзе, ёсць на нашым сайце. Такіх людзей вельмі шмат. Але мы у кожнага пыталіся пра ягоную мару. І вы нам таксама распавядалі пра мару. Вы можете вот для тых, хто нас цяпер глядзіць, таксама паўтарыць, пра што вы марыце? Я мечтаю о том, чтобы каждый был равен, и я мечтаю изменить отношения, изменить, скажем так, некоторый социальный уровень жизни людей с инвалидностью. И я желаю, чтобы каждый человек радовался, улыбался и достигал своих целей. Дякую вялікі. Вот такая падзея сёння адбылася. «Людзі свабоды» 2017. Першы дыплом у гэтай намінацыі Беларускай службы радыё «Свабода» атрымала Александра Чижикова, а сёлета «Людзьмі свабоды» 2017 па версіі Беларускай службы радыё «Свабода» сталі тыя асобы, якія ламаюць стэрэатыпы пра людзей з інваліднасцю. Заставайцеся з намі. А вы сегодня...